Адзін з бургундскіх рыцараў аднойчы наведаў маёнтак Вітаўта. У сваіх нататках госць запісаў: «Князь прыехаў у гэтае месца, як гэта звычайна бывае зімой, папаляваць у навакольных лясах. Ён застаецца тут на 3 дні ці на месяц, не заязджаючы ні ў адзін свой маёнтак ці горад». Пераважная думка, якая сфармавалася ў перыяд пакутлівага зараджэння Вялікага княства літоўскага, складалася ў тым, што ўменне добра валодаць мячом уяўляла сабой непараўнальна вялікую каштоўнасць, чым уменне чытаць і пісаць. Уся шляхта Вялікага княства належала да ганаровай ваеннай касты. Адным са спосабаў самаўдасканалення ваенных навыкаў было паляванне. Шляхта падчас палявання вучылася карыстацца зброяй, глядзець небяспецы ў вочы, кіраваць канём у цяжкіх сітуацыях, прывыкаць да фізычных нагрузак, нястач, беднасці, жыцця ў палявых умовах. Доўгі час паляванне выказвала дыпламатычныя адносіны паміж кіраўнікамі. Ягайла і Вітаўт часам рабілі шматмесячныя паляўнічыя паездкі для абмеркавання палітычных пытанняў. Для абслугоўвання такіх паходаў ствараліся спецыяльныя паляўнічыя домікі. Так, Ягайла і Вітаўт прымалі ў адным з паляўнічых маёнткаў вялікую гусіцкую дэлегацыю, якая абмяркоўвала з кіраўнікамі важнае палітычнае пытанне – прапанову да Вітаўта прыняць чэшскую карону. Сумесныя штогадовыя паляванні двух стрыечных братоў сталі трывалай часткай іх адносін. Ад гэтай звычкі яны не адмовіліся нават тады, калі іхнія адносіны пагоршыліся з-за плана Вітаўта каранаваць сябе каралём Вялікага княства літоўскага. Даванне права карыстання паляўнічымі угоддзямі ў тагачасным грамадстве азначала падпарадкаванне кіраўніку і практыкавалася нават у міждзяржаўных адносінах. Напрыклад, выключнае права на паляванне па-за межамі Вялікага княства літоўскага меў Вітаўт. Вялікі магістр тэўтонскага ордэна пасля бітвы пад Грунвальдам дазволіў вельмі магутнаму пану герцагу Аляксандру, таксама вядомаму як Вітаўт, выключнаму джэнтльмену, паляваць на ўсіх звяроў і птушак на землях ордэна. Гэта не азначала, што на тэрыторыі Вялікага княства не хапала прыдатных для палявання земляў. Проста такія зносіны адпавядалі мадэлям паводзін сярэднявечнай эліты. Здабытыя на паляванні трафеі маглі служыць і дыпламатычнымі падарункамі. Зубр быў бадай галоўным трафеем палявання вялікага князя і шляхты. Засоленыя шкуры і мясо ў бочках гэтых жывёл кіраўнікі Вялікага княства адпраўлялі па ўсёй Еўропе замежным кіраўнікам. У 1416 годзе Ягайла і Вітаўт паслалі вялікага звера да імператара свяшчэннай рымскай імперыі Жыгімонта Люксембургскага на агульны збор царквы ў Канстанцы. Гэтай жывёлай быў зубр. Вырашыўшы, што жывым звер не дабярэцца да імператара, яго засалілі ва ўласнай шкуры. Пампезна прыняўшы падарунак, Жыгімонт адправіў зубра да караля Англіі, загадаўшы геральдам трубіць у трубы на ўсім шляху да самых берагоў гэтай краіны. Таксама Вітаўт падарыў імператару Жыгімонту рог надзвычай буйнага зубра, на якога паляваў Гедымін. Акрамя гэтага ствараліся пудзілы зуброў. У 16 стагоддзі было вырашана падарыць такое пудзіла папе рымскага, але ідэя не адбылася, паколькі папа памёр. Каралеве Боні Сфорцы падарылі здабыты на паляванні пояс са шкурай зубра, які павінен быў аблегчыць роды. Даволі распаўсюджанымі падарункамі былі коні або паляўнічыя сабакі. Вітаўт дасылаў вялікаму магістру тэўтонскага ордэна сокалаў і паляўнічых сабак, а той у падзяку паслаў Вітаўту залаты шлем, упрыгожванні для яго жонкі, віно і баявога каня. Акрамя палявання на буйнога звера было развіта сакалінае паляванне. Яно лічылася асаблівым. Напрыклад, у Вітаўта за сокаламі сачылі добра навучаныя гэтай справе людзі. Некаторых са сваіх спецыялістаў ён пазычаў кіраўнікам Еўропы. Па няпісаных правілах кошт і колькасць падораных сокалаў адлюстроўвалі ранг атрымальніка.
і палітычныя ўзаемаадносіны бакоў. Ужо ў другой палове 15 стагоддзя паляванне лічылася высакароднай забаўкай кіраўніка і шляхты. Яно ўспрымалася перш за ўсё як статусны і паўнацэнны вольны час прывілеяваных людзей. Падчас паездкі ў Італію ў 16 стагоддзі Юрый Радзівіл быў прыняты ў палацы аўстрыйскага імператара Максіміліяна II і пасля сняданку быў запрошаны на паляванне на дзіка разам з імператарам і 4 яго сынамі, што даставіла вялікае задавальненне і асвяжэнне душы. У 17 і 18 стагоддзях звычаі палявання шляхты мала чым адрозніваліся ад іншых еўрапейскіх дзяржаў. Яны ўладкоўваліся ў выглядзе велізарных свят са мноствам музыкаў і шумнай світай у раскошным адзенні. Звычайна позняй восенню ці на пачатку зімы шляхціч уладкоўваў у адным са сваіх маёнткаў адно вялікае паляванне, якое доўжылася некалькі дзён і шмат у чым нагадвала паляванне вялікага князя. Госці прыязджалі конна, прывозілі сваіх сабак, бліскучыя ў параднай вопратцы і багата ўпрыгожаным узбраенні, са сваёй світай, у якую ўваходзілі абслуговы персанал і чальцы сям'і, у тым ліку жанчыны. Маці або ўдовы падчас балю пасля палявання шукалі для сваіх незамужніх дачок мужоў. Гаспадар прымаў гасцей і дзякаваў за аказаную яму павагу. Пасля гэтага паляўнічы гід тлумачыў гасцям самае важнае пра паляванне, якое мае адбыцца, і суправаджаў увесь паляўнічы працэс. У літаратуры таго часу можна сустрэць апавяданні аб тым, што былі выпадкі, калі шляхта пры правядзенні палявання ў сілу размяшчэння сваіх маёнткаў або нейкіх іншых абставін была вымушана заставацца з усімі сваімі гасцямі на адну ноч у бяднейшага спадара. Гэта, вядома, быў вялікі гонар для чалавека, пра які ён расказваў потым доўгія гады. Але ў той жа час гэта было і катастрофай для сям'і, паколькі для прыёму гасцей усе запасы аддаваліся на стол, а сам гаспадар залазіў у вялікія даўгі. Часам пасля такіх гасцей больш разумелыя суседзі аказвалі такому гаспадару пэўную матэрыяльную дапамогу. У другой палове 16 стагоддзя ў Вялікім княстве склалася сістэма прававога рэгулявання паляўнічай гаспадаркі. У сістэму ўваходзілі першы, другі і трэці статуты Вялікага княства літоўскага, палажэнне аб каралеўскіх лесніках. Ва ўсіх пералічаных дакументах пытанням палявання надаецца вялікая ўвага, што адлюстроўвае яе вялікае значэнне ў жыцці грамадства таго часу. Найперш абараняюцца інтарэсы вялікага князя і буйной шляхты як уласнікаў зямлі і лясоў. Права ўласнасці на звера выразна прызнаецца за буйнымі землеўладальнікамі. Пад незаконным паляваннем маецца на ўвазе паляванне на чужых землях. Такое паляванне пагражала штрафамі і турэмным зняволеннем на 6 тыдняў. Караліся разбурэнне гнёздаў, крадзеж паляўнічых сабак, расстаўленне сетак на птушку, незаконная здабыча зубра, лася, аленя, мядзведзя і іншых жывёл. У 17 стагоддзі шляхта выкарыстоўвала агнястрэльную зброю для палявання без сабак, а халодная зброя служыла дапаможным мэтам. У тыя часы значная колькасць вінтовак усе яшчэ выкарыстоўвалася як для палявання, так і для ваенных мэт. Аднак распрацоўваліся і спецыяльныя паляўнічыя зброі, якія часта адрозніваліся выдатным упрыгожваннем. Так захаваўся вопіс рэчаў князя Януша Радзівіла, складзены пасля яго смерці ў 1655 годзе. У ім пералічана 6 дзясяткаў розных тыпаў мушкетаў, карабінаў і вінтовак. Частка зброі, яе кабуры і паясы былі ўпрыгожаны рознымі каштоўнымі камянямі, інкруставаны золатам, срэбрам і косткай. Сярод буйной шляхты аднім з самых выдатных паляўнічых эпохі барока быў Караль Радзівіл па мянушцы пані Каханку.
Ён праславіўся як аматар баляў і непераўзыдзённы апавядальнік. Ночы Радзівіл расказваў, як ён паляваў на тыграў у Афрыцы. Іх было шмат, і яны напалі на паляўнічых. Усіх паляўнічых тыгры разарвалі, дзерціся застаўся толькі адзін Радзівіл, які пасля доўгай сутычкі перабіў усіх жывёл. Побач з ім сядзеў шляхціч, у якога Радзівіл запытаў, ці праўда гэта. Але той адказаў: «Не памятаю такога, пані каханку». «Цалкам дакладна», – працягнуў Радзівіл. «Я забыўся, што мне давялося нямала папрацаваць, перш чым я ажывіў цябе вадой Нілу, якую я выліў на цябе з пашчы кракадзіла, задушанага ўласнымі рукамі».